Вітаю вас у эфіры мясцовы час. У нашай праграме падзеі і людзі, жыхары паўночнага рэгіёна. Галоўны клопат вяскоўцаў сёння жніво. І хоць надвор'е не радуе, дажджы стрымліваюць працу, работы на палетках вядуцца кожную пагожую хвіліну. Сёння пра тых, хто робіць хлеб на палях і ля печы. У гэтым выпуску мы раскажам. Нялёгкі хлеб, уборачная на паўзе, аграрыяў затрымліваюць дажджы. Непаўторны смак, першая партыя мукі паступіла на глыбоцкі хлебазавод. Каравай расце, маяк браслаўскі завяршае уборку збожжавых. Хлебная справа, пекар з Браслава частуе духмянай дамашняй выпечкай. Жнівень у зеніце, жніво ў разгары. Больш за 70% плошчаў, адведзеных пад збожжавыя, убралі аграрыі Віцебскай вобласці. Намалацілі больш за 790 тысяч тонн зерня. Сярэдняя ўраджайнасць 30,7 цэнтнераў з гектара. Ураджай сёлета добра, але жніво праходзіць складана. Дажджы спыняюць работы. Такія б дажджы ды ў чэрвені бядуюць хлебаробы. Нават рэдкія сонечныя дні не паспяваюць падсушыць глебу, каб камбайны без праблем выехалі ў поле. Побач з ім зараз чакаюць свайго часу механізатары сельгаспрадпрыемства паўночны гарадоцкага раёна. Тут каля 11 тысяч гектараў сельгасугоддзяў і 7600 раллі. Аграрыі запэўніваюць, каб убраць усё зерня, ім хопіць і 10 сонечных дзён. В этом году, конечно, условия все очень тяжелые, уборочные. Вы же сами видите, дожди нам не дают покоя. То есть, хотя механизаторы все находятся на поле, дежурят постоянно, комбайны вообще не убираем с полей, они и ночуют здесь, имеется сторожа ставим. Но пока как бы на прошлый год мы на эту дату процентов 90 было убрано. В этом году только 50%, хотя те же силы. Пакуль тэхніка стаіць, механізатары з надзеяй пазіраюць у неба. Мабыць, распагодзіцца. У гэтыя дні на палях паўночнага Сергей Іванов гатовы працаваць круглыя суткі. Але замест гэтага прыходзіцца ў 10-й раз правяраць тэхніку на спраўнасць і праціраць вокны ў кабіне комбайна. Погодные условия не позволяют работать. Мы занимаемся, то есть, ремонтом обслуживания, настройка. Проверка, то есть, чтобы не стоять в то время, когда можно работать. На следующий день, когда есть погода, тоже не позволяет сразу выехать, потому что нужно постоять, чтобы все просохло. Все. Очень мало где можно заехать. Пакуль уборачная на паузе, тэмпы стрымліваюць праліўныя дажджы па ўсёй вобласці. Другі дзень за ліўню і моцнага ветру сіноптыкі аб'яўляюць аранжавы ўзровень небяспекі. Збожжавы клін у Полацкім раёне 12 тысяч гектараў. На сённяшні дзень убралі 64% плошчаў. Аграрыі успамінаюць, летась у гэты час жніво тут упэўнена ішло до завершения. Все дело в погоде. Земли тяжелые, где-то суглинки, где-то болотные, такие топкие торфяники. Поэтому тоже для техники очень тяжело для работы. Год сработал на нас, а зимые дают урожайность очень хорошую. Поэтому на круг на сегодняшний день по Полоцкому району 35 центнеров. Урожайнасць. Нягледзячы на дождж, старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў выехаў на палі, каб разам са спецыялістамі выпрацаваць далейшы план дзеянняў. Кіраўнік вобласці падкрэслівае, кожны сезон для віцебскіх аграрыяў гэта барацьба за хлеб. І нягледзячы на складаныя умовы надвор'я, у апошнія гады яны не прайгравалі. Витебщина, наверное, и отличается от всех других регионов тем, что непредсказуемая погода. Практически год на год не похож. Мы действительно находимся в зоне рискованного земледелия, а в этом году погодные условия, они не просто контрастные, они аномальные. Западные регионы весной 2 месяца вообще без влаги, практически не было ни единого дождя. И вот в настоящее время как раз они больше и страдают. То есть глинистые почвы, ежедневные дожди. До 1 сентября, если мы уберем, значит, мы уберем хлеб, можно сказать, продовольственный без потерь, фуражный с минимальными потерями. У цяжкаатлетаў ёсць тэхнічна складанае практыкаванне пад назвай рывок. Яно патрабуе хуткасці, сілы, каардынацыі і спрыту. Вось такі рывок трэба будзе зрабіць віцебскім хлебаробам у бліжэйшыя дні, каб убраць ураджай. А сіноптыкі абяцаюць, што праз некалькі дзён надвор'е ім дапаможа.
Усяго один рывок патрэбны лідарам жніва ў вобласці, каб завяршыць работы. Верхнядзвінскаму, Чашніцкаму, Міёрскаму, Браслаўскаму, Дубровінскаму і Пастаўскаму раёнам патрабуецца ўсяго один пагодлівы тыдзень. Астатнім гаспадаркам крыху больш часу. Усе сілы накіраваны на тое, каб не пакінуць хлеб у палях. Няпростыя умовы надвор'я – галоўны фактар, які ўплывае на тэмпы уборачнай у Віцебскай вобласці. Пару пагодлівых дзён не хапае да завяршэння жніва гаспадарцы «Залатая падкова». Збожжавы клін без малога 800 гектараў. Андрэй Федарэнка чвэрць стагоддзя працуе на камбайне. Вопытны механізатар ведае – каштоўны кожны каласок. Задача – убраць без страт. Падчас уборачнай, кажа камбайнер, важная зладжанасць усіх і ва ўсім. Карэктывы ўносіць хіба што надвор'е. Выехаць на палі сёння змаглі толькі да абеду. Дзень да гэтага пройшоў под парасонами. Начало было хорошее, сейчас вот как видите, дождик. Осталось буквально дня 2 нам, чтобы закончить зерновые. Смак хлеба новага ўраджаю беларусы ўжо паспелі ацаніць. Першая партыя мукі паступіла і на глыбоцкі хлебазавод. Пшанічная – аснова здобнай выпечкі. За суткі тут выпускаюць 7,5 тонн хлебабулачных вырабаў, плюс кандытарская прадукцыя. Асартымент абнаўляецца, але ад класікі, да прыкладу ад хлеба на кляновым лісце, не адмаўляюцца. Пакупнік шануе такі хлеб за непаўторны густ і водар. С качеством радует. Продукция получается хорошего качества. Надеемся, что так и дальше будет. Паралельна са жнівом на палях ідзе нарыхтоўка кармоў. Працягваецца церабленне лёну, падрыхтоўка глебы пад сяўбу азімых. Гэта аснова будучага ўраджаю і караваю. На Браслаўшчыне застаецца ўбраць менш за 17% плошчаў. Раён у лідарах уборачнай і па праве прыме сёлета абласное свята працаўнікоў вёскі Дажынкі. Тут гасцям прапануюць больш за 40 найменняў кандытарскіх вырабаў. Каларытнае кафе – вучэбна-вытворчая пляцоўка Відзеўскага прафесійна-тэхнічнага каледжа. Пасёлак здаўна славіўся майстрамі хлебнай справы. Зараз пякарскія традыцыі адраджаюць навучэнцы. Хотим лучшие традиции ВИЦ возродить и печь самый вкусный и недорогой хлеб, который когда-то лет 20 назад с удовольствием раскупался не только браславчанами, но и во всем регионе. В блоке подготовки рабочих кадров по данному направлению повар и кулинар мучных изделий. За смак і водар хлеба адказваюць тысячы спецыялістаў па ўсёй краіне. Пекары, аграномы, механізатары. На палях сельгаспрадпрыемства «Маяк Браслаўскі» 18 камбайнаў. Гаспадарка першая ў Браслаўскім раёне завяршае уборку збожжавых. Рыхтуюць глебу і для новага ўраджаю. Закупілі насенне гібриднага жыта. Рожь пригодится. Во все времена был хозяин тот, у кого был хлеб рожь. Хлеб хороший, вкусный, полезный. Так что на 100 гектаров купили, 26 тысяч заплатили, а в дальнейшем будем смотреть, можете что добавить. Дарэчы, менавіта на хлебнай ніве Браслаўскага раёна з'явіўся першы тысячнік у Віцебскай вобласці. Ён жа пераадолеў і 3000-ную мяжу. Збожжавы клін Браслаўскага раёна 16 тысяч гектараў. Ужо ўбралі каля 80% плошчаў. У гэтым годзе асабліва ўрадзіла пшаніца. Асобныя палі даюць да 60 цэнтнераў на круг. Лепшых аграрыяў па традыцыі будуць ушаноўваць на Дажынках. Сёлета абласное свята працаўнікоў вёскі прымае Браслаў. Вядомы курорт змяняецца на вачах мясцовых жыхароў і турыстаў. Глянец наводзяць на сотнях объектов. Мы вышли на финишную прямую, совсем осталось мало времени. Сейчас мы на набережной. Набережная получилась, на мой взгляд, вполне приличная. Она является изюминкой, въездными воротами в Браслав. Мы для себя концептуально решили, что делаем с этого момента и навигацию по городу. Гости приходят, чтобы они могли легко найти кафе, обменные пункты, банки. Прогуляцца па абноўленай набярэжнай удзельнікі Дажынак змогуць ужо зусім хутка, а пакуль аграрыі паўночнага рэгіёну працуюць, каб агульны каравай стаў яшчэ большым. Браслаўшчына край азёрны і хлебны. Так лічаць мясцовыя жыхары, бо з'явіўся ў Браславе хлебных спраў майстар. Некалькі гадоў спатрэбілася Владзіміру Свірыдзенку, каб засвоіць пякарскую справу. Сёння за яго батонамі з разынкамі і булачкамі з карыцай выстройваюцца чэргі.
Вапны апетытны водар разносіцца па ўсёй акрузе. Месцічы кажуць, цяпер Браслаў не толькі азёрны, а і хлебны край. Сваю выпечку Владимир Свириденко да пакупнікоў прывозіць яшчэ цёплай. Как только он подъезжает, вот со всех уголков, вот не знаю, откуда они берутся, эти люди. Вот, но так, конечно, хлеб очень вкусный. Вот я у него тоже постоянно покупаю булочку с корицей. Вот она очень вкусная, ароматная. Очень вкусный хлеб, я не знаю, вкуснее, наверное. Ну, в магазине мы тоже иногда покупаем, если вот здесь уже, если нет, то тогда приходится брать в магазине. Ну, если здесь есть у Владимира, то, конечно, здесь. Батон з разынкамі, мяккі белы, шэры цельназерневы, булачкі з карыцай. У спецыяльна абсталяваным хлебамабілі некалькі відаў духмяных вырабаў. Партыя ў 140 боханаў разлятаецца за паўгадзіны. Местные уже стали постоянными. В принципе, в большинстве случаев, кто пришел однажды, приходит в дальнейшем. Вот. Пробует сначала всю линейку, дальше останавливается на чем-то своем, потому что понравилось, и все. Однажды женщина приходит и говорит: мне приснился ночью ваш батон с изюмом. Я пришла за ним. Каб раніцай людзі маглі набыць свежую выпечку, пекару прыходзіцца не спаць ноччу. Міні-пякарня абсталявана дома. 33-гадовы Владимир па прафесіі цясляр. Хлебнай справе вучыўся самастойна. Майстэрства адточваў некалькі гадоў. Вопытам, рэцэптамі і тэхналогіямі дзеляцца калегі са ўсяго свету праз інтэрнэт. Зараз кожны рух ужо даведзены да аўтаматызму. Цеста замешвае ўвечары. Дапамагаюць спецыяльныя прылады. Суть такова, что получается, чем тяжелее скалка, тем легче работать, потому что нужно каждый слой прокатывать. То есть сложил и еще раз раскатал. Так длительное количество раз. И чем тяжелее скалка, в принципе, планировалось еще и сделать побольше. И тогда легче работать, когда она тяжелая. Да апоўначы за першымі цёплымі боханамі прыходзяць знаёмыя і суседзі. Владимир заканчвае працу раніцай. У 9 гадзін загружае хлебамабіль духмянай выпечкай і выязджае гандляваць. Свежыя булачкі разлятаюцца яшчэ па дарозе. Пакупнікі ідуць на водар. Пастаянныя загадзя чакаюць. Пакуль 3 разы на тыдзень. У планах браслаўскага хлебапёка яшчэ пашырыць асартымент і адкрыць прасторную пякарню, каб з печы прама на стол. Жадаем героям нашей программы реализовать задуманное. Час развітвацца. Ловіце імгненні апошняга месяца лета. Цікавыя гісторыі, новыя героі, іх справы і поспехі. Праз тыдзень у праграме «Мясцовы час».